Уладзімір Караткевіч. Урывак з нарысу «Зямля пад белымі крыламі». Зараз вясна. Над усёй нашай краінай, наставіўшы белыя ветры зікрылаў, планіруюць буслы. Іх многія і многія тысячы. Хто лічыў? На вільчыках сялянскіх хат, на дрэвах, на калонах старых разбураных палацаў, на слупах капліц сярод маладога зялёнага жыта. Гнёзды паўсюль. І таму мне здаецца, што ў гэтыя, і не толькі ў гэтыя дні зямлю нашу, Беларусь можна назваць зямлёю пад белымі крыламі. Вось так і планіруюць буслы. Ветры зіхнія раскрылены над дрэвамі, пушысты хвост, як веерам, накрыў выцягнутыя ногі. А мне пад іхні палёт асабліва добра думаецца пра Беларусь, нашу з вамі радзіму.